Пачакайце, што? Гэта беларуская лакалізацыя у гульні пра роботаў у сярэднявеччы? Чаму я толькі зараз пра яе даведаўся? Калі вы таксама першы раз яе бачыце, раю даглядзець гэта відэа да канца. А пакуль вітаю вас, шаноўныя гледачы, я Руді, і сёння мы паглядзім на 3 інды-гульні, то бок ад незалежных распрацоўшчыкаў, што вы мне параілі ў каментарыях. Бо AAA тайтлы нешта расчароўваюць пры іконскіх коштах, а вось такія простыя праекты часто маюць непараўнальна большы патэнцыял, зноў жа улічваючы цану, у якіх пару долараў. І як іншы раз бывае, яны пад крышку пры гэтым забітыя геймплеем. Наліце сабе чаго смачненькага папіць ды падсілкавацца, я паспрабую разабрацца без нахабных спойлераў, на які з праектаў трэба выдаткоўваць ваш каштоўны час. Калі вы зусім ніяк не дапамагаеце нашай планеце, хаця б не перашкаджайце і не забруджвайце яе яшчэ больш. Каб нам не трэба было ў будучыні займацца тым, над чым пабудаваны геймплей гульні Terranil. Рэклама заклікала займацца тэррафарміраваннем і аднаўленнем забруджанай безжыццёвай планеты. Падаецца, усё ж не нашай. І я спадзяваўся атрымаць нешта кшталту горадабудаўнічага сімулятара з мульцяшнай графікай і відавочным ухілам у экалогію і перапрацоўку. Паўнавартасна яе складана назваць. Праходзіцца літаральна за гадзінак 7 няспешнай гульні, не ўтрымлівае неверагоднай геймплейнасці, але ж яна ёсць. Нам даюць невялічкую карту на кожным узроўні са сваімі прыроднымі асаблівасцямі, ці то поўнач з снягамі і льдом, ці пустыня, ці джунглі, карацей, асноўныя прыродныя біёмы. І перад намі стаіць задача гэтыя біёмы прывесці, так бы мовіць, у пачуцці, ачысціць забруджаную глебу, вырасціць палі, лясы, збалансаваць тэмпературу і вільготнасць, завесці адпаведных рэгіёну жывёлак. Робіцца гэта з дапамогай розных будынкаў, якія пасля, як выканаем асноўную задачу, трэба таксама самаліквідаваць, перарабіць і пакінуць біём без слядоў прысутнасці чалавека, то бок вас. Чыстая прырода, прырода без чалавека. Механікі даволі простыя. Ачышчаем глебу, засаджваем траўку, дрэвы, атрымліваем за гэта лісточкі, зялёны рэсурс і за яго жа кошт будуем наступныя пабудовы. Выконваем простыя задачы, тыпу засадзі столькі каралаў, зрабі столькі пустынь, столькі стэпаў і так далей, у залежнасці ад рэгіёну. Не скажу, што складана, але наляпаць проста ўсяго не вельмі атрымаецца. У вас проста закончацца ваши лісточкі. Ёсць абмежаванні па рэльефу, магчымасцях, трэба ўсё засілкаваць энергіяй і не паўсюль можна будаваць, ці літаральна скончацца тыя самыя лісточкі. Нешта павялічвае вільготнасць паветра ці тэмпературу, нешта наадварот, і праз гэтыя ваганні можна выконваць дадатковыя квесты. Панізілі тэмпературу да -1 з'явіўся снег. Павялічылі вільготнасць да 80%, на дрэвах вырас мох. Агулам дапамагаем разнастайнасці асяроддзя ва ўсю моц. А напрыканцы місіі, як засадзілі ўсё патрэбнае, сярод вашых лагчын, лясоў і каралаў трэба знайсці некалькі відаў жывёлак. Яны патрабуюць для гэтага ўмоў, так што прыйдзецца старанна ствараць разнастайнае асяроддзе. Пінгвінчыкам трэба не толькі лядок, але і вада. Алень бадзяецца не толькі ў лесе, а і на поле любіць зайсці, так што шукайце яго недзе паміж гэтых зон. Як толькі ўсё зробіце, тады пачнём зварочваць нашу місію. Для гэтага зладзіць самаліквідацыю з дапамогай адпаведных тэхналогій. Будзеце рабіць усё неабыяк, а хоць крыху падумаўшы, дык гульня пройдзе для вас без напружвання. Гэта больш адпачынак, чым геймплей. Добрая мульцяшка з мілымі жывёлкамі, птушкамі і гаем, што шуміць. Паслухайце гэта. Яе нават больш можна выкарыстоўваць для экалагічнага выхавання для дзяцей і падлеткаў, каб пазнаёміць з асноўнымі прынцыпамі існавання прыроднай разнастайнасці і ўзаемазалежнасці яе частак. Яна не напружвае, са спакойнай музычкай, карцінкай, ад якой не тузаецца вока, і ўсё носіць нават медытатыўны характар. Можна параіць, калі хочаце пасядзець пару гадзінак увечары ў цішы і спакоі прыроды, выконваючы важную ролю яе выратавальніка. Калі з выратаваннем планеты ад забруджвання ўсё больш-менш зразумела, пяройдзем туды, дзе ўсё далёка не так проста, з першага позірку дык дакладна.
Назву Vampire Survivors я чуў і бачыў у Steam. Нават і ў відзіку згадвалася. Гэта, дарэчы, беларускі YouTube-канал, дзе мы з Віталем Аляхновічым глядзім розныя трэйлеры і відосы, ды па-старыкоўску бубнім пра гульні і розныя навуковыя штукі. Далучайцеся. Дык вось, гэта, як аказалася, па ўсіх паказчыках хіт прайшоў міма мяне. Гульню, якую стварыў адзін чалавек, літаральна на каленцы, прадалася велізэрным накладам і завалодала дзясяткамі тысяч онлайну. Гульня зроблена проста. Сапраўды проста. Графоні, як вы можаце ўбачыць, тут па сутнасці адсутнічае як від, і трэба выключна, каб вы маглі адрозніць персанажа ад ворагаў і асяроддзя. То бок адразу зразумела, што праект бярэ ўсіх голым і навостраным як лыжы геймплеем. Сюжэт ці гісторыя тут таксама адсутнічае. Я яго не разгледзеў зусім, але ж, пэўна, нешта пра герояў, якія намагаюцца забіць вампіраў, з іншай пачварай выратаваць свет і нешта такое, але пра гэта нідзе не напісана. Бяром аднаго з герояў, іх колькасць часам будзе расці, закідваемся на лакацыю і пачынаем адбівацца ад хваль монстраў. І на гэтым усё. Зразумела, спачатку іх будзе мала, ды і вы то яшчэ кілун мурзаты, але падбіраем блакітненькія крыштальчыкі, што валяцца з аглаедаў, атрымліваем досвед, атрымліваем узровень і выбіраем адно з паляпшэнняў. І бясконца ў межах левела гэта ўсё паўтараем. Паляпшэнні гэтыя цалкам рандомныя і могуць быць як да зброі, пасіўка, і не заўсёды вам будзе трапляцца тое, што трэба. Адна з трох на выбар, бяры, што даюць. Гэта важная асаблівасць геймплею, бо пачынаючы кожную лакацыю з нуля, ваш білд, то бок тое, чым вы карыстаецеся і што паляпшаеце, можа адрознівацца. Героі добра валодаюць канкрэтнай зброяй і маюць свае асаблівасці. Нехта бегае спрытней за іншых, у кагосьці з узроўнем хутчэй расце і так далей. Гулец лёгка зможа падабраць той стыль бойкі, які яму падабаецца, і развіваць свайго персанажа ў той бок. Я часцей браў гэтага лютага ксяндза, што носіцца з бібліямі і часнаком, як той Ван Хелсінг, ствараючы люты млын смерці. А потым разрываў усё за шалёнага шкілета з унікальнымі косткамі. Паслухаў бы пра вашы білды, каго бралі, што ім навешвалі, і з якой спробы ўсё ж адолелі кляты шарж чарапоў. Вам не трэба амаль нічога націскаць, ніякія атакі, здароўя, перазарадкі, нічога. Гульня ўсё робіць за вас. Вам трэба проста кіраваць. Vampire Survivors літаральна праходзіцца і гуляецца на адным стыку кантролера. Другая рука можа ў гэты момант чухаць вашага сабаку ці лезці ў пачак з чыпсамі. Проста бегай, бясконцы рух сярод смяротных хваль і спрабуй, каб цябе не знесла. Гэта гульня ладзіць на экране такі верхал, што непадрыхтаванаму гледачу можа зрабіцца млосна. Сапраўды, пекла для эпілептыкаў, дзе ўсё мільгаціць, лётае, выбухае, перасоўваецца, і ў такім рытме вам прыйдзецца быць большасць часу. Вас будуць шкадаваць толькі на пачатку, пакуль не возьмеце пару ўзроўняў і пакуль не палепшыце сваю зброю. Ну а далей маліцеся ці змагайцеся. Гэта не проста грынд, сказаў бы я, але гэта люты грынд. Каб адкрыць наступныя лакацыі, трэба іншы раз нават выканаць нейкія мінімальныя задачы, банальныя, але ж ці здабыць нейкі артефакт, ці забіць нейкага боса, ці проста выжываць пэўны час. Але накасіць пару тысяч афэлкаў трэба заўсёды. І робіцца гэта так бадзёра, што лічбы забітых будуць лічыцца дзясяткамі гэтых самых тысяч. І вы не будзеце на гэта нават ужо звяртаць увагу. З цягам дадаюцца новыя магчымасці, героі, комба скілоў, пакупка навыкаў і так далей. То бок гульня намагаецца утрымліваць вашу ўвагу і не зарабіцца сумнай, што я лічу, у яе атрымліваецца пэўны час. Хто глядзеў мае мінулыя відэа, думаю, мог заўважыць, што маю нейкую схільнасць да такога тыпу гульняў, рагалікаў, за што высока ацаніў той жа Returnal ці Cult of the Lamb, агляды на якія ёсць на канале, дарэчы. І там таксама бойкі ў лакацыях пачынаюцца кожны раз нанава і з рандомам у зброі. Такая сесійная гульня. Праўда, з вампірамі крыху інакш, бо яна не валодае нічым, акрамя крывавай лазні, і сваю працу выконвае на 100%. Вельмі заліпальная. І мне падаецца, што нешта на мяжы гіпнозу, бо вас моцна зацягвае ў гэты смяротны віхор. Гульня вам павінна спадабацца, калі можаце выключыць галаву і ўключыць спінны мозг. Там пад фінал на экране робіцца халера ведае што, і гэта адна з разынак гульні. Дайце мне натоўп паболей, ды зброю памацней. Вынік гульня хіт з простым, але дзейсным геймплеем. Нашчадак Crimson Land і Alien Shooter, ад якіх узяла лепшае і перапрацавала. Калі не пужае графоні,
геній, а на яго тут і сапраўды не звяртаеш увагі, можна надоўга залепнуць. Што тут сказаць, 190 дасягненняў, але ці хопіць цікавасці гульні настолькі. За 20 гадзін я прайшоў амаль усё, што можна, і гульня ў нейкі момант пераўтвараецца ў нешта падобнае. Яно просто гуляе само, бо прадасканалі ўсё магчыма і можна нават не варушыцца. Не думаю, што так павінна быць. Ну і калі вы прабіліся праз натоп вампіраў разам са мной і выжылі, трымайце. Гісторыя пра робата Ату, ці Ату, на вёску якога зладзілі набег нейкія бандыты ды пакралі ўсю аліву. І наш герой выпраўляецца вярнуць усё, бо ну хто ж акрамя нас. Канешне, я быў моцна нечакана здзіўлены, калі ўбачыў тут беларускую лакалізацыю, ад чаго гульні быў выдадзены адразу вялікі аванс. Чэшская кампанія, якая складаецца з 2 чалавек, мужа ды жонкі, і адкуль лакалізацыя, я не ведаю. Гэта Метроидванія, гэта значыць брадзільня па карце туды-сюды, дзе ў лакацыі ўвесь час аднаўляюцца ворагі. І трэба сказаць, што мой аванец даволі хутка быў цалкам растрачаны. Геймплей не разнастайны, бегаем управа, улева, скочым па платформах, сустракаем аднолькавых ворагаў, б'ем аднолькавых ворагаў аднолькавымі ж атакамі і хутка пачынаем блукаць па аднолькавых пячорах і лакацыях, намагаючыся хоць з картай неяк прасоўвацца далей і не заблытацца. Нудная пры гэтым можа быць і складана, але гэта за кошт таго, што вы не маеце амаль ніякай разнастайнасці ў бойцы. Ці бі мячом, ці адбягай і бі, ну ці адскоч, яшчэ нейкую гранатку можна кінуць. Вы можаце перагравацца ад удараў, таму лупцаваць запар можна толькі з дапамогай спецыяльных бутэлек. Карацей, неяк усё пуставата і нежыва. Праз гадзінкі-дзве я ўжо прымушаў сябе гуляць, бо надалі хаця б нешта будзе. Але былі ўсё тыя ж механікі, ворагі і пячоркі. З апошнімі сапраўды бяда. Яны вельмі падобныя і пустыя, насычаныя парай мадэлек. Я не з тых людзей, якім падабаецца канцэпцыя «пацярпі 12 нудных эпізодаў серыяла, там далей варушняк пойдзе». Таму і тут проста не вытрымаў. Безумоўна, там будуць і іншыя лакацыі, судзячы па трэйлеры, але я да іх не набраўся цярпення і дабрацца. Можна змяняць зброю, часткі робата, падаецца рабіцца мацней, але нешта я ніякіх паказчыкаў зусім не бачыў. Ці змянялася нешта ўвогуле. Але, безумоўна, можаце ўсё праверыць самі. За лакалізацыю вялікі плюс і проста дзеля гэтага варта глянуць, калі беларуская натуральна ўплецена ў гульнявы працэс, і ты не звяртаеш на яе нават увагу, нібыта так і павінна быць. Ды і праект, дзе ёсць беларуская, не тое каб шмат, каб імі раскідвацца. Зноў жа можа падыдзе тым, хто любіць больш павольныя гульні, але тут хутчэй яна нудная за конт аднолькавасці асяроддзя, бо мобы кусачыя могуць надаваць па трусах, будь здароў. Так што выбар за вамі. Пра яе няшмат што і можна яшчэ сказаць. Чакаў, гледзячы на трэйлер, чагосьці больш атмасфернага, але не атрымаў. Дзякуй вялікі за прагляд, спадзяюся, вам быў карысны такі фармат і вы знайшлі нешта для сябе. Чакаю вашы меркаванні па агучаных праектах і было б няблага ўбачыць ваш топ-3 апошніх інды-праектаў, якія варта паглядзець. Дапаможам адно аднаму ў каментах знайсці жамчужыны ў гэтым гульнявым акіяне. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon, якія дапамагаюць і падтрымліваюць мой канал на стварэнні відэа і новых праектаў, дзе праз забаўляльны кантэнт спрабуем пашыраць беларускую гульнявую прастору. За гэта можна атрымаць ранні доступ да відэа, падзяку напрыканцы, якую вы бачыце зараз, і дадатковыя матэрыялы. Таксама цяпер можна быць спонсораў і ў YouTube, за што можна таксама атрымаць падзяку відэа. На жаль, пакуль па тэхнічных прычынах без ранняга доступу. З вами быў Руді, усіх абдымаю і да новых сустрэч тут, на Твічы і ў відзіку.